Вітання! Вітаю усіх на каналі Гарбата з Ангела. Калі ласка, заварыце сабе гарбатачку, цікаву, можа какаву, штосьці паесці можна ўзяць. Стварайце вакол сябе утульную атмасферу і далучайцеся да сённяшняй размовы. Па-першае, што я хочу сказаць, я б хацела папрасіць прабачэння за тое, што тыдзень таму не выходзіла роліка. Я думала, што ніхто не заўважыць, але аднак запыталіся ў каментарах, і я скажу, што, па-першае, гэта будзе ясна напрыканцы відэа, чаму ў мяне не хапала часу крыху. Па-другое, я трошачкі там прастудзілася, нічога такога страшнага, але няёмка было запісваць там голас, я не ведаю. Рэальна, можа быць, ніхто бы не заўважыў, хаця тут сядзяць людзі з вельмі добрым слухам, я ўпэўненая, што хтосьці бы расхваляваўся, што я неяк не так размаўляю, у сэнсе, што насавыя гукі не тыя і гэтак далей, што здарылася, гэта каронавірус, гэта што, а гэта нічога падобнага, і проста я і так не вельмі люблю, як гучыць мой голас, натуральны. Вось калі прастуда пагатоў, скажу вось так. І недахоп часу з некалькіх прычын, але па-першае, таму што на маёй працы цяпер вельмі інтэнсіўна, бо адкрылі універсітэты, я цяпер прыязджаю ў Гранаду, выкладаю, вяртаюся і гэтак далей, бо ў мяне засталася свая вучоба тут, якая гэтая прафесійная магістратура, мне здаецца, я казала пра гэта. Калі не, дык калісьці, можа быць, запішу відэа. Але, можа быць, пасля таго, як я атрымаю дыплом, таму што не хачу сарочыць. Не тое, каб я верыла вельмі моцна ў вось такое, але на ўсялякі выпадак, можа быць, і пачакаем, калі вы не супраць. Па-другое, што я магу сказаць. Студэнты, як вы ведаеце, я выкладаю ў Гранадскім універсітэце, я нават абяцала расказаць пра гэта. І я думаю, што сёння можа, і пра гэта раскажу акурат. Вось, пра сваю працу ва ўніверсітэце, свой досвед у сістэме іспанскіх універсітэтаў і не толькі іспанскіх, як акажацца. Вось. Яны рыхтуюцца да іспытаў, ужо сесія блізка. Вельмі шмат пытанняў, вельмі трэба, ведаеце, паўтараць гэтыя матэрыялы, рыхтаваць розныя практыкаванні, іншыя рэчы, бо гэта польская мова, я выкладаю польскую мову, так, вядома, можаце занесці ўжо ў спіс экстрэміцкіх выкладчыкаў, варожай мовы і гэтак далей. І таму у іх цяпер такі перыяд, хаця сёння забастоўка, студэнцкая забастоўка, супраць, я так разумею, пэўных зменаў, якія плануюцца у адукацыі ўжо на ўзроўні дактарантаў. Гэта аспірантура і далей іншыя спецыялізацыі. Вось такой, з кантрактамі таксама пэўныя змены. Я яшчэ не азнаёмілася дастаткова, але вось цяпер павінен быць занятак, але мне сказалі, так, папярэдзілі, што не будуць, і таму я магу запісаць відэа, бо яны пайшлі на марш, так, супраць вось гэтых усіх зменаў. І таксама штосьці звязана з мерамі, так, коронных мераў, скажам, вось, вокал гэтага ўсё ідзе таксама, у такім сенсе, што адкрылі ўсё, адкрыта ўсё, але мне таксама так падаецца, пэўныя пытанні не да канца добра запланаваныя. З боку не
абавязкова з боку універсітэта, так, але таксама з боку дзяржавы, Андалусіі, гэта, ну, як раён, так, ці што. Ну, па-нашаму называецца Comunidad Autónoma, гэта аўтанамічны раён. То бок, як в обласці, у прынцыпе, ну, не як так, а ў іх даволі шмат адказнасці ў пытаннях адукацыі і гэтак далей, так? Ну, таму, вось, ну, студэнты, я ведаю, што ў Беларусі людзі здзівіліся, так, калі пачаліся маршы студэнтаў і ўсё такое, але студэнты ў Еўропе амаль заўсёды бастуюць. Ну, гэта першая група, якая выходзіць, і я сапраўды вельмі радая, што студэнткі гэтай групы маюць магчымасць баставаць. Я падтрымала, вядома, сказала, што не-не-не, нічога не будзе з заняткамі. І, ну, пажадала поспехаў і сказала, каб былі асцярожнымі і каб трымалі дыстанцыю, калі яны пойдуць на гэты марш, так? Вось, некаторыя будуць ваставаць дома, таксама з прычыны віруса, з таго, што яны баяцца віруса ці не хочуць, ну, рызыкаваць здароўем. У гэтым выпадку таксама паважаем вось іх права на такі пратэст. Ну, вядома, ёсць выкладчыкі, якія, ну, тыпу, супраць, там не трэба хадзіць, абавязкова. Я, вядома, прашу хадзіць, бо, вось, ну, можа, усё ж такі я раскажу пра сваю працу. Па-першае, як атрымалася, што я атрымала гэтую працу, прабачце за паўтарэнне, так я аказалася, ну, як я аказалася в універсітэце, лепей сказана, якія патрабаванні былі, напрыклад, потым як развіваюцца гэтыя заняткі. У пачатку былі онлайн, цяпер не онлайн. Вось, ну я пачну з таго, што гэта праца не назаўжды, гэта проста замена, так? Гэта я проста хаджу, бо польская мова у гранадскім універсітэце, яна ўнутры, вядома, філалагічнага факультэта, які называецца у нас факультэт філасофіі і філалогіі, або, ну, філософія і летрас. Летрас гэта, ну, гуманістычныя прадметы, летрас літаральна гэта літары. Але, ну, мы разумеем, што, ну, тыпу і белетрыстыка, ну, тыпу, што літаратуру вывучаць, ну, што мовы, філалогіі ёсць і гэтак далей. І унутры дэпартаменту філалогіі, ну, славянскай філалогіі і грэцкай філалогіі. Яны разам, таму што гэта маленечкія спецыяльнасці, не вельмі папулярныя. Колькі грэцкіх філолагаў вы ведаеце ў рэальным жыцці? Ну, вось я прыклад на такую ж лічбу, так? Ну, і славянскіх у Іспаніі таксама даволі мала. І спецыяльнасць, дарэчы, сама славянская філалогія, як, ну, каб атрымаць дыплом славянскага філолага, трэба паступіць на такую спецыяльнасць сучасныя мовы і іх літаратуры называецца. І гэта сумесь некалькіх старых спецыяльнасцей, якія існавалі асобна, але цяпер, ну, з новым еўрапейскім планам, ну, не такімі новым, я ўжо па ім вучылася, у прынцыпе, ўжо як, ну, колькі, 10-11 гадоў у сіле. Вось. Калі няма 50 чалавек на спецыяльнасць, яе зачыняюць. І таму, ну, сумяшалі вось гэтыя славянскія мовы, ну, там яшчэ кітайская, і, ну, і іншая, ну, там арабская, габрэйская, так, іўрыт у сэнсе, італьянская, партугальская, нават, ну, таксама ёсць прапанова англійскай, французскай, але як другасная мова, ну, гэта, я зараз раскажу, як гэта выглядае. Па гэтай спецыяльнасці ты паступаеш, выбіраеш адну галоўную мову, гэта першая замежная мова, і варыянтаў не так шмат у гэтай спецыяльнасці, таму што для больш папулярных моваў ёсць як бы свая філалогія, англійская філалогія, французская,
яны ёсць і трэба паступаць туды. І конкурс горшы, так, у сэнсе, што складаней патрапіць. Вось. Гэта руская мова, кітайская, італьянская або іўрыт. Вось з гэтых 4 выбіраеш адну, і гэта твая галоўная мова. Калі ты хочаш славянскую філалогію, трэба абавязкова выбраць рускую мову. Знаёмая сітуацыя, ну вы ведаеце. Польская мова там існуе як другая. Там мова першая называюцца на лаціне майор, а другая мінор. Ну, то бок большая і меншая мова, так? Скажам так. Ну, неяк трошки гучыць, можа, дзіўна, але, ну, такія назвы у нас ёсць. Мова мінор, якая другая мова, ну, там ёсць, вядома, мова і літаратура. Першыя мовы, мовы майор, яны маюць яшчэ, ну, цэлыя камплекты, ну, звязаных дысцыплін, так, ну, там, калі руская мова, напрыклад, ну, там і стылістыка, і не ведаю, не памятаю, граматыка, здаецца, ну, такая, дыдактыка рускай мовы, як замежнай, іншыя літаратурныя прадметы паводле, ну, там, перыядаў, таму што трэба абавязкова, ну, там, агульную гісторыю літаратуры трэба ўзяць, так, гэта абавязковыя прадметы. А там факультатываў вельмі шмат, і тым болей, што можна браць факультатывы з іншых моваў. Я ўвогуле памятаю, калі я вучылася, брала оперу, гісторыю оперы з італьянскай мовы, так? Гэта, ну, класна было, мне спадавалася. Вельмі люблю, як ведаеце, музыку, люблю тэатр, люблю літаратуру, люблю Італію. Вядома, чаму не, так? Ну, але выбіраюць 2 галоўныя мовы, калі ты хочаш, можаш і змешаную філалогію. Другіх моваў дуже шмат. Я нават не ведаю, я не прыпомню ўсіх, таму што там сапраўды багатая, ну, аферта, так, ну, вельмі вялікі выбар. І як ведаеце, ну, там, вядома, са славянскіх, там не так шмат. Там польская, чэшская, яшчэ як факультатыў, можна балгарскую, славенскую, калі не памыляюся. Трэба паглядзець потым, так? А з неславянскіх, ну, там хоць, не ведаю, ну, і арабская ёсць. Можна браць, дарэчы, са спісу майор. Ну, у прынцыпе, можна было б, напрыклад, рускую і кітайскую узяць, калі зусім вельмі любіце дыктатуры і гэтак далей, ну, то можна толькі вось гэтыя мовы браць. Калі іншыя мовы цікавяць і іншыя палітычныя сістэмы, ну, прабачце, гэта жарт, не вельмі добры, не вельмі карэктны, але я не стрымалася. Вось. І я выкладаю польскую мову на, ведаеце, на другім і трэцім узроўні. Лінгва мінор, так, то бок другая мова замежная пачынаецца з 2-го курсу на універсітэце ў гэтай спецыяльнасці. У першым курсе яны маюць толькі умоўную рускую мову, хаця трапляюць да нас і студэнты іншых спецыяльнасцей. Напрыклад, у мяне адна дзяўчына ўвогуле з англійскай філалогіі. Ёй была патрэбная яшчэ адна сучасная мова, жывая мова, і яна вырашыла паспрабаваць нешта новае і выбрала польскую мову. Бо ёй спадабалася, як гучыць, і паспрабавала, і засталася. Яна ўжо на другім курсе польскай. Гэта вельмі добра. Для іспанцаў даволі складаная польская мова, нават болей, чым іншыя славянскія. Бо, па-першае, фанетыка даволі своеасаблівая, па-другое, арфаграфія таксама. Вось усе гэтыя дыграфы, калі 2 літары, якія чытаюцца зусім па-іншаму, і ёсць, дарэчы, літары за знакамі, з такімі крэскамі, якія чытаюцца як гэтыя сумесі 2 літар, і цяжка, і асабліва без ведаў іншых славянскіх моў,
вырашыць так кожны раз, калі ты пішаш, як будзе некае слова, напрыклад, ну калі гэта Z з кропкай і RZ, так, RZ. Гэта чытаецца гэтаксама, як Ж наша, ну вы ведаеце, напэўна, як чытаецца польская мова, а іспанцы, як трапляюць, не ведаюць, то гэта даволі складана. Вельмі добра, што яна, якая не вучыцца у накірунку славянскай філалогіі, што яна выбрала польскую мову, засталася. Гэта добра. Вось, і ў прынцыпе у нас польская мова, і да таго я і вяла у пачатку. У нас ёсць адзін выкладчык, які працуе стала ў Гранадскім універсітэце, ён іспанец, але размаўляе па-польску неверагодна добра, як паляк. Я мару пра такі ўзровень, мне трошкі сорамна, што ён выкладае на падставовым гэтым узроўні, я на другім і трэцім, але добра, ну не кажыць нікому, мне трошкі сорамна, ну але я думаю, што я больш-менш спраўляюся. Студэнткі ў гэтым выпадку, яны ўсе дзяўчыны задаволеныя, у прынцыпе, ну з таго, што кажуць, і ўсё ў парадку. Ну вось ёсць гэты выкладчык, і штогод прыязджае лектар ці лектарка з Люблінскага універсітэту. Гэта звычайна магістрант або дактарант, ну аспірант іберыстыкі, вось, іспанскай філалогіі, каб было ясна, ну там можа быць і французская часам, ну партугальская і іспанская, асабліва, таму што гэта, ну, іберыйскі ўсё ж такі полувостраў, так, ці як, але ёсць і іншыя часам раманскія мовы, ну гэта звычайна чалавек, які піша нейкую працу ці дысертацыю ўжо па іберыстыцы, па іспанскай мове ці літаратуры, і ёсць гэты лектарат, як у Польшчы лекторат, так, і яны выкладаюць гэтыя два ўзроўні. Чалавек захварэў, яшчэ, ну, вірус замінае, і, ну, гэта дзяўчына, яна не хацела, таксама лекары яе не хацелі рызыкнуць, яна засталася ў Любліне, і паявілася, ну, вось гэтая вакансія, часовая, таму што наступным годзе з Любліна адправяць кагосьці іншага, або яе, калі яна выправіцца, калі здароўе вернецца. Вось. Я выкладала амаль цэлы год, я буду да чэрвеня, калі адбываюцца самыя страшныя іспыты. Вось, і я там буду, і гэта вельмі добра, гэта 4 гадзіны на тыдзень, гэта другая замежная мова, ужо якая група прасунутая, авансаваная, так, яны вельмі кампетэнтныя, гэтыя дзяўчыны, ёсць парачка, якая па Эрасмусе, так, яны былі у Польшчы, ёсць яшчэ адна, якая плануе ўвогуле пераехаць і працуе ў моўнай школе онлайн у Польшчы, ва Вроцлаве. Ёсць дзве дзяўчаты, якія з Расіі прыехалі, таму што ёсць такія абмены з універсітэтам Іжэўска. Вось, ну так, там дзе Калашнікаў і гэтак далей, ну гэта Іжэўск. Ну, гэта партнёр нашага Гранадскага універсітэта. Вось. Мы спрабавалі ўсё, мы па кнізе вучыліся хура па-польску, і па іншых розныя практыкаванні, размовы, чыталі розныя, слухалі песні. І апошнім часам мы рабілі літаратурныя пераклады, адпаведна, на іспанскую і на рускую мову, хто як, так? І гэта атрымалася вельмі файна. Мне вельмі спадавалася гэтая праца ва ўніверсітэце. І я плакала, таму што я не ведала, дзе я буду працаваць у наступным годзе, бо гэтай вакансіі не будзе, і па славянскай філалогіі вельмі шмат вакансій не бывае. Але я хачу, вось і сюрпрыз тут будзе. У мяне такая навіна. Мне напісалі з Варшаўскага універсітэта, і я буду выкладаць на кафедры беларусістыкі. На кафедры беларусістыкі.
Сёння ўжо даслалі спіс магчымых прадметаў, і таму вось я пераязджаю ў Варшаву. Калі ласка, пішыце ў каментарах, калі хтосьці жыве ў Варшаве, я раскажу пра гэтую кафедру. Абавязкова я там вучылася на магістратуры. Я раскажу пра горад, я раскажу пра вучобу і жыццё ў Польшчы. Я ведаю, што, на жаль, цяпер для шмат якіх беларусаў гэта актуальная тэма, хочуць гэтага ці не. Некаторыя, я ведаю, што хочуць і хацелі. Гэта добрая краіна для вучобы менавіта. Таму я напішу, я там буду выкладаць. Калі хтосьці жыве ў Варшаве ці ўвогуле ў Польшчы, пішыце, бо, можа быць, штосьці зможам арганізаваць недзе неяк. І ўсё, я пакідаю вас з гэтай навіной і з гэтым расказам пра сваю працу пакуль што. Будзьце шчаслівымі, беражыце сябе і дапівайце спакойна сваю гарбату. Дзякуй, што былі з намі.